У бальніцу трапіў я знянацку. Мароз мне ў гэтым дапамог. Цела балела па-вар'яцку, амаль не выпрастаў я ног. Ляжаў стары ў маёй палаце, песні нямецкія спяваў, казаў, што дах на сваёй хаце крывёй маёй памаляваў. Казаў, сапраўды гэта зробіць, як дачакаецца сваіх. Казаў, даўно за мной ён сочыць, каб дзе я ціхенька не знік. Бо я пішу не тыя вершы, ды не жадаю бунтаваць, што для яго я вораг першы. Такіх, як я, трэба знішчаць. А я зрабіў, што не заўважыў, як быццам гэта не пачуў, толькі пагляд астатніх бачыў. Язык там кожны праглынуў. І слава нашай медыцыне. Я на нагах як малады. І хай той дзед сваіх не кіне, хай Беларусь будзе заўжды. Толькі адно незразумела, што я тут дрэннае зрабіў. Пісаў пра тое, што балела, я словам вёску бараніў. Напэўна, ён нейкі партыйны. Магчыма, нават ён нацыст. Яго мне погляд рэакцыйны, як парасячы ў плоце піск. Каб свінні моцна не пішчалі, ды не псавалі людзям плод, заўсёды ў вёсцы іх лягчалі. А лыч цягнулі востры дрот.